Блядь, да мне похую на тебе, блядь, слухай, якая у тебе там адукація, блядь, досвід, навукові праці там, блядь, похую. Хоть там скарник, хоть, блядь, словник, хоть белозар, хоть інкорпус, блядь, хоть рашэнне камісіі НАН. Мне гэта да дупы, разумееш? Колькі ты там што перакладаў, якія тайтлы, якія, значыць, вось гэтыя агучкі рабіў, шыкоўныя ці не. Блядь, пра працы твае навуковыя. Мне гэта да дупы ўсё, разумееш? Я, блядь, у сваім спазнанні настолькі перапоўніўся, што я як быццам ужо 100 трыльёнаў мільярдаў гадоў, блядь, жыву на трыльёнах і трыльёнах такіх жа планет, разумееш, як гэтая зямля. Мне гэты свет цалкам зразумелы, і я тут шукаю толькі, блядь, супакою, супакаення і вось гэтай гармоніі ад зліцця з бясконцавечным, ад сузерцання вялікага фрактальнага падабенства. І вось ад гэтай надзвычайнай усей еднасці істоты бясконцавечнай, куды не паглядзі, хоць углыб бясконца малай, хоць увысь бясконца вялікай, разумееш?